Вертаецца Ганна сумкай хлеба, стомленая и веселая. Ганна: кончай молиться, будем веселиться. Мультик: хлеба купила? Ганна: ага. Мультик: а пенсию принесла? Ганна: пенсию не дали. Ды, кажуть, завитушками расписываешься, а я без завитушек. Сам сходишь. Присела на лавку, сняла хустку. Ну, давай, Василь. Мультик глядит здивленно. Что тебе дать? Ганна: страсяни костями. Покажи самодеятельность. Мультик: дык ты, мабыть, пиво в столовце выпила. Ганна: письмо тебе принесла. Мультик захваляваўся, але наўмысна спокойно. От кого? Ганна: ну, от кого ты думаешь? Мультик рашуча: давай. Ганна: не-не-не, тебе радость, дык ты уже и мяне порадуй. Сходцы лявоніку с припелками, як до войны на маёлку. Мультик: не туры голову, откуль письмо? Ганна: ой, язык взломать можно. Нечто такое джик, гам, гау. Мультик: джесказган. Ганна: во-во. Мультик: от грышки. Ганна: лявониху. Василь: лявониху. Мультик: ну что ты, як маленькое, честное слово. Ганна: а так забей не отдам. Мультик: ай, ёлкі-маталкі. Падышоў, схапіў сумку, пошукаў и не знайшоў. Отдай табе, кажуть. Ганна: лявониху, Василь, а то зараз пойду. Мультик: так я ж растрасуся. Ганна поднялась. Пойду, а отдам только под вечер. Мультик: как ты сгорела? Разы со два тупнул. Ганна: не-не, под музыку заспевала. Ой, лявониха няжонка была, немытую рубашонку дала, немытую никачаную, у соседа позычаную. Ну, чего ты там колом стал? Танцуй, спявай. Немытую никачаную, у соседа позычаную. Веселей, веселей. Туры-туры-туры-тушачки, туры-туры-туры-тушачку. Мультик скача. А теперь у прысядкі. Эх! Мультик сагнуўся, каб пусціцца ў прысядкі, і знерухоміў. Мультик схапіўся за спину. Ой! Ганна: чаго это ты? Мультик стаіць, сагнуўшыся, як пытальнік. Порхаўка старая, прысядкі ёй трэба. З маім здароўем лявониху. Хадзі, во, разгінай мяне, каб табе не ведаю што. У мяне ж сярэдзіна. Ганна: а, господи, побегла. Что ж рабіць? Мультик: увапрэся далоняй у сярэдзіну. Да не кулаком, а далоняй. Так, так, не вышэй трохи. Вот чокнутая. Ці ж можна так з чалавека здзекавацца? Ганна: ну, ладно табе. Мультик: дай только разогнуться, ты у мяне балетом заскачешь. Вот так, трымай. Цяпер бяры за голову. Так, командуе, разгинай. Ганна спрабуе разгинать, мультик стогне. Нічога не выйдзе, цягні на лаўку. Поклади як-нибудь, сам буду разгинаться. Ганна вядзе старога да лаўкі. А, ёечки, каб же я ведала. Мультик сярдзіта. Головой думать трэба. Самодеятельности ёй захотелось. Ганна подвела мультика до лаўкі, осторожно поклала яго на яе. Мультик поволі выпрямляется. Давай письмо. Ганна достае з-пад кофты. На. Мультик лежача разрывае конверт, нетерпеливо вытягивая белый листок. Мультик: у тебя окуляры с собой? Ганна: зараз. Достаю из сумки. На. Мультик надевая окуляры. Ганна вздохнула, адышла до плота, глядзіць. Мультик змурыцца, здымае окуляры. Мультик: ды ў іх бачыш што-небудзь? Ганна: усё чисто. Мультик: туман нейкі і ўсё. Переверну окуляры дужками уперед. О, другое дело. Ты же их и тым боком носишь. Прочитал несколько радков, спохмурнел, адразу, забыўшыся пра сярэдзіну, подняўся, сел, поклаў на колени письмо, окуляры.
сумна глядзіць перад сабой. Ганна ўстрывожана. Ну, што там у яго? Мульцік. Маё гэта пісьмо, Ганна. Маё. Пасылаў з месяц таму. Вярнулася. Зноў Грышка выбыў некуды. Вось табе і лявоніха няжонка была. Паўза. Старая павольна падыходзіць да лаўкі, сядае побач. Ганна. Не сярдуй, Васіль. Мульцік. Кінь ты. Ганна. Табе хоць ёсць ад каго чакаць. Мульцік. Дачакаешся. Ганна. А я б, здаецца, з раніцы да ночы скакала, каб толькі ведаць, што мой Віцёк няўдачны калі-небудзь успомніць пра мяне. Хай ужо і пісьма не напішыць, абы толькі ўспомніў. Не сярдуй. Дастае з сумкі хлеб. Булка табе хопіць? Мульцік. Хопіць. Ганна. А то 2 магу пакінуць. Мульцік. Хопіць адной. Ганна. Ну, пайду. Пайшла. Стары зноў разгарнуў пісьмо, пакруціў у руках, паглядзеў і горка-горка засмяяўся. Падыходзіць Гастрыт. Гастрыт весела. Жывеш? Мульцік. Жыву. Гастрыт. А чаго тады гэтак ты рагочаш? Мульцік. Хачу і рагачу. Гастрыт. Атрымаў, я бачу. Мульцік. Ну, атрымаў, а табе што? Гастрыт. Давай пачытаю. Мульцік. Ідзі, Мікіта, не чапляйся. Гастрыт. Грошай, канечне, просіць. Прапіўся да ніткі, ой, бацьку ўспомніў. Мульцік стомлена і нязлосна. Ну, што ты за чалавек, Гастрыт? Адно слова, Гастрыт. Чаго ты на ўвесь свет злуеш? Дзяцей разагнаў, яны да цябе не нагой. Вось і злуеш. Гастрыт. Я дрэнны, я разагнаў, а ты добры, і да цябе не едуць. Мульцік. Гваздану я цябе калі-небудзь? Гастрыт. У суд падам, пасадзіць. Мульцік. Прэмію дадуць. А цябе ж ва ўсім свеце холадна. Ідзі, ідзі, я табе сказаў. Гастрыт. Я па свой чайнік прыйшоў, забыўся тут. Дзе падзеў? Мульцік. Вунь стаіць. Гастрыт падышоў, узяў чайнік, выліў з яго ваду. Гастрыт. Вады свежай можна ўзяць? Мульцік. Бяры. Гастрыт пачынае даставаць ваду. Гастрыт. Што гэта ў свеце робіцца, Васіль? Мульцік. Лета канчаецца. Гастрыт. Куды ідзём? Мульцік. Не ведаю. Гастрыт. Чым далей, тым людзі паганей робяцца. Сёння каля сталоўкі бугая гэтага мішку сілуяўца сустрэў. Вісіць на плоце, носам сваім чырвоным шмыгае, алкаш нешчасны. І чаго яны такія? Толькі пра тое і думаюць, каб кожны дзень гарэлкі нажэрціся да ікаўкі. Мульцік. А што ім яшчэ рабіць? Ні рукі, ні душы, ні занятыя. Гадзіны свае адпрацуе, у сталоўцы пад'есць, прыйдзе ў сваю цагляную хату, у блакітны яшчык паглядзіць, а далей што? Дзень доўгі, а каля дому ні гарода, ні хлява, ні курыцы, пуста. Што яму рабіць? Чым заняцца? Гастрыт. Хай над сабой працуе, павышаюць уравень. Мульцік. Ой, он траячку ў кішэню, чарніла ў магазине возьме і павышае. Гастрыт. Мы ім шчасце паўвека заваёўвалі, заваявалі, сытыя, ўсе абутыя, адзетыя і недавольныя. Якой ім яшчэ трасцы трэба? Мульцік. Шчасце з чужых рук заўсёды кіслае. Шчасце самому сабе рабіць трэба. Абутыя, адзетыя і ўпроголад жывучы, радасныя песні спяваць можна. Галодных у нас даўно няма, не ў сытасці шчасця. Гастрыт. А ў чым жа яно? Растлумач мне цёмнаму, святы чалавек. Мульцік. У працы, у радаснай працы, а вы адбілі ахвоту ў людзей радасна працаваць на зямлі. Гастрыт. Хто гэта мы? Мульцік. Ты і такія шасталопы, як ты. Гастрыт. Што? Што ты мелеш? Ды я з самага пачатку, з маладосці ўсё сваё здароўе, усё сваё жыццё для ўласці, для камунізму. Мульцік. Камунізм спачатку трэба пабудаваць у сваёй душы, самому, а потым ужо нешта рабіць для ўласці.
Якая табе ўласць загадвала даводзіць вясковых людзей да таго, што яны пачалі саромецца, што жывуць і працуюць на зямлі. Самага святога саромеліся. Астрыд. Што ты мне вешаеш, што вешаеш, як гэта я даводзіў? Мульцік. Ты ж некалі ўсіх добрых гаспадароў з вёскі павыгнаў. Тых, хто любіў зямлю, любіў і слухаў. Астрыд. Я супраць кулакоў. Мульцік. Колькі іх было на ўсю нашу вёску? 2. Астрыд. Брэшаш болей. Мульцік. 2. Зяпа і мішук цяркоўскі. Ад іх усе вешкі плакалі. А каго Васіль Барабулінак эксплуатаваў? У яго ж парабкаў не было. Ён жа свайго мазаля жыў.